Больш за 155 гадоў таму пачалася гісторыя нашага завода. Вопыт пакаленняў і векавыя традыцыі мы ўвасобілі ў адмысловым рэцэпце аліварыя багемскае паравое, каб узнавіць смак піва, якое варылі больш за стагоддзя таму. Аліварыя, шануем гісторыю разам. Прывітанне, сябры. Вы і мы у студыі бяспечнага лайва. Гэта ўжо 9-ы выпуск, калі я не памыляюся. Бачу ўжо шмат вашых каментароў. Баранавічы тут, Слонім тут, Гародня тут, Кіпр тут, Менск тут. Добра, што ўсе тут. Вы памятаеце, у нас все проста. Вы каментуеце, ставіце свае падабайкі, можете падзяліцца са сваімі сябрамі гэтым эфірам, каб яны таксама кайфанулі ў гэты пятнічны вечар, далучыліся да нашага канцэрту. Сёння у нас госці, гурт «Мутнае вока». Прывітанне, хлопцы. Прывітанне. Ну што, як вы? Маемся. Нормально? Радуемся, захоўваемся. На каранціне ці не? Так, абавязкова. Абавязкова. Як і ўсе сумленныя людзі. Гэта правильно. Сябры, дарэчы, памятайце, што наш генеральны партнёр нашых трансляцый гэта піваварная кампанія «Аліварыя». Мы разам з «Аліварыяй» заклікаем вас не сумаваць і падтрымліваць адзін аднаго ў гэтыя складаныя часы. І выпівайце куфаль піва ці кваса падчас нашых трансляцый, каб усё у вас было добра і хорошо. Давайте пачнем. Давайте. У горадзе гэтым мусіць застацца жывым элементам сярод дэкарацый. Эксперыменты завершаны марна, уздымаю рукі. Неба не падмані мяне з табою на ты. Былі калібру аднолькавага і нават колеру, поўна стаканамі, пустымі вакзаламі з табою на ты. Не падмані мяне.
це багет, і город тримає і накриває, наповнює груді з кожним новим уздихом. Легчей, легчей, небо, не подмани меня, с тобой на ты были калибру однолького иного колору, полно стаканами, пустыми вокзалами. С тобой на ты были, так не подмани меня. Застаться живым. Небо, не подмани меня, с тобою на ты были калибру однолького иного колору, полно стаканами, пусто вокзалами. С тобою на ты были, так не подмани меня. Небо, не подмани меня. Небо, не подмани меня. Небо, не подмани меня. В городе дым. Дякую, хлопці. Так. Зараз готові до питання? Цалком и абсолютно. Так, Як піонери як піонери. на Першамай. Так, Ну, давно не по-перше, бачили Євгена, кажуть, що сумували. Хто про чим там сумував? По тобі? Я тільки сподіваюся, що гэта дзяўчына написала. Так, дзяўчына. Кажуть, що почали ви одразу з бойовиків, з хітов. А мы іншага і не маем. Тут одразу запитують спаважаныя панк-рокеры, калі чакаць новы хітовы альбом. У бліжэйшы час, як толькі скончыцца ўся гэтая трасца масачная, увесь гэты маскарад скончыцца. Да, дарэчы, сябры, наколькі вы маглі заўважыць, што сёння вы можете падтрымаць выхад новага альбома гурта «Мутнае вока», бо наколькі я ведаю, што у хлопцаў было ў планах вось сядаць на студыю і займацца Вось, запісам. вось. Але пакуль што гэта спынілася ці Як толькі як? дык адразу. Не, ну там студыя, яна на тэрыторыі, якая таксама пад карантынам. І туды ніяк не трапіць. Я ўсё ў распрацоўцы, галоўнае, што матэрыял ёсць. Євген, калі ўжо метал пачуем? О, Ну, вось пра тое, што вы казалі папярэдне, вось на новым лонгплеі пачуемся. Ага, я зразумеў. Бачыце, вас. я ўжо ў стайле. Лук зарабіў. Застаецца песню запісаць пацяжэйшай. Дарэчы, ёсць такое пытанне, як Євген прыйшоў да музыкі? Ну, як і ўсе, праз адно месца. Ага. Ну ты понятно. А астатнія музыкі, Васіль, як ты прыйшоў? А астатнія У гурт прафесіяналы просто натуральныя. як я прийшов? Як ты прыйшоў? Бітлз послухав і прийшов. Як гэта было звязана? Калі проста ў музыку прыйшоў. А ў гурт «Мутная вока» як ты прыйшоў? Гэта непрыстойная, жудасная, парнаграфічная гісторыя, лепш яе не агучваць масам. Гэта быў 6-й год, і гэта было ля клуба. А я розповіду. Так, нічога, калі-небудзь гэтая эпідэмія скончыцца, і мы паслухаем гурт нажыва. Людзі чакаюць. Вы чакаеце Так мы сустрэч? зараз жывыя, можна нас памацаць. Ну, гэта вы Праз монітор. адно аднаго можаце. Да, дарэчы, сябры, вы можаце здымаць відосікі ў сторыс, як вы адрываецеся зараз дома пад онлайн-канцэрт гурта «Мутная вока». Можаце выкладваць у свае сторыс, інстаграмы і адзначаць там «Мутная вока», арт-сядзібу, канал «Юбел». Вот неяк так. Клас! Гэта будзе вельмі прыстойна і дарэчы. Так. І разом з Оліварою.
Выглядаюць хлопцы як у 80-тыя рокеры. Клас. Гэта да яго. Да чырвонай кашулі? Ну, Прывітанне Васілю ад Ладуся. Ну, Ладусь таксама прывітанне. дык мода ж яна ж цыклічная. Вось і 80-е прыспелі. 80-е прыйшлі. Евген быццам бы ў другой частцы фільма «Ігла» здымацца будзе. Дык яна ўжо была трансполтинг. Вот не ведаю. Это Можа, ігла, якая з Цоем? Все, падкол, зразумел, прыняты. Нібыта Цой. Ну што, можа, што-небудзь з вашага? Ну, амаль што. Раз, два, три, четыре. Два шляхи полосками сплелися на тонкой грани. У безмежных водах мы сошлися плавниками. Эй, не отпускай холодную мою руку. Шрамы у нас одни и на долони линии. Ведь приватный социальный статус, сам выдатый паранойя, мемы, черный лак, барбитура. Ты, эй, не отпускай холодную мою руку. Шрамы у нас одни и на долони линии. Ты только не отпускай холодную мою руку. Шрамы у нас одни и на долони. Дзякуй, хлопцы. Колькі год Евгену, які сакрэт маладосці? Гады 32, сакрэт маладосці, вялікія акуляры. У песні лініі «Чорны лак» гэта адсылка да Эма? І да ўсёй готыкі. Евгений, освоил ли ты искусство пофигизма? В наше время очень актуально. Калі маецца на ўвеце кніжка Марка Мэнсона, які я надойчы прачытаў, дакладна я прарабіў першы крок у тэорыі, а на практыцы я колькі сабе памятаю засвойваю гэтую самую тэорыю. Мутнае вока гэта мой першы беларускамоўны гурт, дзякуючы якому я пачала цікавіцца беларускай культурай. Дзякуй вам. Дзякуй вам вялікі. Гэта вельмі каштоўная штука. Так, тое адчуванне, калі настолькі кайфуеш ад песень, што нават і не да пытанняў. Клас, людзі кайфуюць. Што нават не хочацца задаваць вам пытанне. Мы таксама кайфанем пасля эфіру.
Євген, у другі раз запрашаю на Кіпр. Прыедзеш, калі карантын знімуць да нас? Калі яшчэ грошыкі дашлеце, так, ладно. Гэта без Саша бозару. Мірон. Ведаеце такога? Без бозару прыедзем. Можа, яшчэ з дзяўчынай перадайце. Я ж сам тут перадаю. Абавязкова, як толькі разжывемся. А калі-небудзь абавязкова мы і разжывемся, так? Куды-небудзь ды патраці. Куды-небудзь? Бобруйск. А куды хочацца, дарэчы? Бабруйск хоча. Вот я бачу, зараз запрашаюць у Берасце, пішуць. У Берасці хочацца, і ў Бабруйск хочацца, і ў Гародню хочацца. Там, дзе быў, тады і хочацца паўторыць. Васіль, які твой топ-3 беларускіх гарадоў? Беларускіх гарадоў. Мінск. Гэта першы. Другі, які мне падабаецца, Гародні мне падабаецца. І, напэўна, Гомель. Нормальный топ. Як трэба. Так, пишет нам, что... Так, картки. Почему выбрали для творчества белорусский язык? Ён сам нас сабраў. Калі мы нарадзіліся. Сур'ёзна, так склалася падчас навучання ў старэйшай школе. Ты малодшы. Пишет нам, что Бобруйск чакае. Можете Клас! уже супер. набываць квіткі. Але не Памацаем зразумела, Бабруйск. на які год. Хлопцы, якія у вас былі музычныя мары раней на пачатку творчасці, і якія зараз? Ну, на пачатку стаць сусветнай рок-зоркай. А цяпер Нічога не памянялася? чалавекам сваёй сумленнасці, свайго слова. Клас. Так, адразу, вот, любимое пытанне ўсіх. Топ-3 беларускіх гуртоў. Можаце назваць? Ой, слухайце, вось акурат 10 год назад я б мог бы пералічыць, а цяпер я бадай што перадам слова гітарысту. Больш за ўсіх мне, напэўна, падабаецца Рэлікт. Як я мог забыцца. Рэлікт. Крама. Абавязкова, напэўна, на першае месца Крама, а потым Рэлікт. Што мне яшчэ З падабаецца? маладой гвардыі. З маладой? Нюрнберг? Не. Чому не? Я не ведаю такіх. Прабачце мяне, хлопцы. Airworms. Не. Гэта інструментальны бэнд. Ведаеце, просто мы... Я ж дыназаўра, адкуль не Просто ведаць? існуюць, ну, дакладна, я цікаўлюся гуртамі, якія, ну, яны не на відавоку, яны такія не на плыву, нібыта underground. Ну, яны нам і даспадобы. Я нават на імёны зараз не ўзгадаюся, таму што просто вось чуў, там, допустим, мы хадзілі па сейшанах, там, па гаражах раней, там, колькі год назад. Нават і назвы гуртоў я не ведаю, але памятаю, што тусоўкі былі класныя і класныя штуку неслі хлапцы. А зараз з новага, што з'яўляецца беларускага, нічога не ўзгадаеш, ці Ну, нічога я не шапляе? вось па назвах я просто дакладна не магу адказаць, як у выпадку з заходняй музыкай, таму што я просто праслухоўваю трэк-ліст, допустим, там у ВК ці на Ютубе ці яшчэ дзе-небудзь, і там просто сноўдаюся па кватэры па сваіх справах, і я не гляджу там, якая тэма, які гурт. Ну. Так, кажуць нам, што Вася самы круты з усіх Васяў, якія былі ў мутнае вока. То бок адзін з двух ты найлепшы. Добра. Дзякуй. Так, ну тут запытваюць, як вам гурт Нізкіс? Добры гурт. Да не, мы ўстрымаемся на гэты конт, я зараз не хачу нікога пакрыўдзіць. Я не стану выказваць сваю асабістую думку, таму што яна ёсць, яна існуе, яна мае рацыю. Просто у нас зараз тут не порны эфір і не піп-шоу. Чаму на вокладцы апошняй плыткі станцыя метро Першамайская? Выхад на правы бок, таму што... Самый классный отказ. Потому что выход на правый бок. Любіце вы выходзіць на правы бок, так? Ну и налево. Не, Євген, налево не ходим. ты не любіш слова гранж. Так як тады называць стыль гурта мутнае вока? Я не то, калі сур'ёзна казаць... Як мы... До речі, на станоўчы момант мы называемся Black and Roll. Калі выйдзе новая плытка, вы Там будзе абавязкова Black and Roll. Той, хто запытваўся наконт цяжкіх песен, ён зразумее, што да чаго. Металісты, чакайце, гэта будзе... Не, у іх... Не, можа ім не спадабаецца. Трушных металістаў, наадварот, выклікае адварочванне. Чаму? Ну, А мне здаецца, што хлопцы Ну, дацэняць. слухай, яны і Cradle of Filth не паважаюць, не кажучы ўжо пра МВ.
Сябры, я нагадаю, што ў нашай студыі сёння гурт мутнае вока. Задавайце свае пытанні, падтрымлівайце хлопцаў, стаўце падабаешкі, дзяліцеся з сябрамі. І, дарэчы, нагадаю вам, што можна падпісацца на наш канал, каб і далей глядзець нашы онлайн-канцэрты, якія стабільна адбываюцца раз на тыдзень. Ужо на канале ёсць абвестачка пра наступнага ўдзельніка. Вы можете паглядзець. І давайте паслухаем наступны трек. Метро не пускают, а на небо так рано. Пальцы, руки памятают теплые обдымки, горячий напой, тонкие холодные струны. Стреляй, стреляй, стреляй у спину мне. Я ведаю все холостые твои рикошетом гукнутся в самотном туннеле. Покинь мне на память кольоровый ковалок. Метро не пускают, а на небо так рано. Покинь мне на память кольоровый ковалок. У метро не пускают, а на небо демоны ховаются там, где плачут боги, где отракаются люди. Я тебе туды не отдам. Я там ведаю многих, демоны ховаются там, где солодко отдаться спокусом полночи. Это як на раны бальзам. Только сердце в грудях все одно кровоточить. Покинь мне на память, покинь мне на память, покинь мне на память, покинь мне на память. Дзякуй. Дарэчы, рэспект Яўгену, што ходзіць на іншыя гурты і сейшыны. Не раз бачыў, гэта круто. А, не, вось так. На што з апошніх канцэртаў паспеў
завітаць? Ой, з гэтым COVID-19 я ўжо зараз і не ўзгадаю. Дакладна памятаю, што гэта быў і Цінці, і Дуда Кінг, і нейкія стромныя сейшаны ў графіці. І нават на гаражах я бываў, заносіла, так бы мовіць. А вы глядзіце онлайн-канцэрты зараз якіх-небудзь гуртоў? Глядзеў, вашыя праглядаў. А не нашыя? І БН глядзеў, і АКУТ глядзеў. Нейкі яшчэ гурт праглядаў. Сёння, дарэчы, ПТВП онлайн-канцэрт зараз ідзе. А хто сёння толькі самы лянотны не здолее даць онлайн-канцэрт? Так. Дарэчы, мне здаецца, што на станоўчы момант блогеры і влогеры зарабляюць больш за ўсіх, таму што ў іх інфармацыйных повадаў проста да халеры. А мне падаецца, што наадварот стала так шмат блогераў, што ўжо няма столькі гледачоў, каб распыліцца на ўсіх гэтых блогерах. Ну, але ж ўсё адно ўсе сядзяць дома і на YouTube можна там. Васіль, жоўтыя ачкі твае, тыя ж самыя, якія былі на табе падчас каляднай акустыкі ў 18 годзе? Можа і не. Можа і не? Ёсць іншыя? Дакладна так. У мяне іх шмат. Еўрашоп называецца такая крама, ўсё па 2 рублі. Мы ў Нам кожным тут піша, горадзе што гэтыя жоўтыя акуляры Лейс раздаваў, топавы час быў. Не, Не. Не Лейс? Васіль туды Я дакладна купляў не за патрапіў. ўласныя грошы іх. Просто за вялікія Клас. адсоткі. То бок, у прынцыпе, вы добра зарабляеце на сваёй Ну, музыцы. конечно, Рублі калі, они калі каштавалі. можна дазволіць сабе акуляры за 2 рублі, значыцца, ўжо неблага. Абодва ў акулярах. Чаму? Таму што мутныя, таму што настаялі. Так, запытвалі, што гэта зараз была за песня? Метро. Метро. Валя, настолькі Метро. не ехала, адыграў яе, што не пазналі. Выхад на правы бок. Так. Можа, з новага альбома штосьці зайграеце, калі матэрыял ужо Можа ёсць? быць, можа быць. Сёння пачуем нешта? Калі паспрыяе настрой. І калі вы будзеце закідваць нас сваімі лукасамі і каментарамі. Окей. Прывітанне Васілю. Вельмі рада цябе бачыць хоць тут. Напэўна. Надежда Карченко. Прывітанне, Надзейка. Так. Чаму без кахончыка сёння? А ён захраснуў у метро. Ён просто напужаўся Корвік 19 і вырашыў не пакідаць уласны маёнтак. Якія ёсць хобі акрамя музыкі? Баўду ганяць, сноўдуцца, абібокам быць. Не ведаю, у лес хадзіць, вогнішча паліць. Вася? Сям'я. Сям'я. Ну, сям'я гэта не хобі, гэта ўжо сацыяльны статус. В связи с карантином и наличием свободного времени приходит ли вдохновение на создание новых песен или строк? Канешне, вось я падчас усёй гэтай эпідэміі акурат пазнаёміўся з дзяўчынай. Вось падаецца, падавалася б, якое тут не пакідае ўласную хату, ўласныя сцены, а вось так і выйшла і патрапіла знаёмства, і класна. І з сябрамі мы кантактуем, пераважна ў лесе, я ж кажу. Пад пажар, пад вогнішча. Ці паліць пан Яўген? Пан паліць. Яўген. У сэнсе, да мяне пытанне? Яўген. Конечно, да цябе, не. Паліць, канешне, ён так запальвае. Не запаліцца, але запаліць. Але запаліць, гэтыя радкі былі ў сэнсе, тут же ж усё акурат напісана чорным па беламу. Не запаліцца, не запаліцца там па законе якім-небудзь, але запаліць. Сябры, я нагадаю, што вы можете падтрымліваць нашыя трансляцыі сваімі донатамі. Спасылачка. Як нас падтрымаць, вы можете пад відэа знайсці спасылачку, там можна ўсё прарабіць, як мае быць. Нават проста ваш лайк гэта ўжо вельмі хорошо для нас. Абавязкова пішыце свае каментары, задавайце пытанні Васе, Яўгену. Пакуль мы тут. Пакуль мы здаровы. Аптымістычны настрой. І, дарэчы, я думаю, што сёння мы разыграем скрыню аліварскага кваса ад нашых партнёраў. Мы можам падумаць, за што. Можа, давайте прапануем нашим гледачам прыдумаць назву вашаму новаму альбому? За прыгожыя вочкі.
так В кажуть. новом альбоме. Что думаете? За пригожие вочки можно разыграть. Давайте так, як вы думаете, не, просто придумайте назву нового альбома гурта «Мутное вока» и самую адекватную, ці самую И мы неадекватную. подумаем, наколькі яна херовая. И мы оберем самую херовую и тому подорим скриню кваса. Yes, I am. Так і Самый зробимо. херовый. Альварський квас, видатний натуральний квас з особим смаком хлібної скаринишки. Альварський квас – той самий хлібний квас. Yeah, man. Погнали? Наступный белый блюз называется «Колосы». Ветер у поля гайдає сухое колосье. От краю до краю ветер не шукає межи своей. Нехто незнайомий огню закурить попросить. Нас двое самотных, а третий мой тень на стене. Ветер у поля гайдає сухое колосье. От краю до краю ветер не шукає межи своей. Нехто незнайомий огню закурить попросить. Таких нас двое самотных, а третий мой тень на стене. Дякую, хлопці. Нам тут уже починають накидувати назви. Цікаво? Назва чего? Альбом. Я так захопился песней и так налажал. Усё яшчэ мутнае. Самая херовая назва. Запаліліся на малінаўцы. Пост-пост-панк. Мутная маска 2020. Замкадзе. Няеглы. Так, кажется нам, что пайшоў кантры-рок. Мутная кока. Есть такая прапанова. Мутное вогнішча.
Дом культуры. Карацей. Хапае назву. Я думаю, что мы... Мы абмяркуем пад Абмяркуем. аліварыя квас. Все гэта мы абмяркуем. А тут запытваюцца наконт кабэйнікаў. Што? Якія кабэйнікі? Ну, вы удзельнічалі. Калі яны раней. будуць, ці што? Ну, вы готовыя яшчэ раз паўтарыць Вы што, гэта з і глузду ўдзельнічаць? з'ехалі, толькі ў лютым было. Ну, увогуле, вам гэта цікава працягваць спяваць не свае песні? Не, не Не, цікава. цікава. Не цікава? Не. Не. Мы просто працягнулі хорошую традыцыю і апроч нас ніхто гэта на гэтай рэспубліцы і нават у Расіі па нашых гастролях, меркаваннях не ўмее рабіць. Так можа трэба зрабіць пасля каранціна? Можа трэба наш сольнік зарабіць пасля каранціна. Таксама варыянт хорошы. Мы можам адыграць што-небудзь з Лу Рид ці Velvet Underground. Так, уважение парням за столь долгий путь. Красавчики, Женя, Вася, привет. Дзякую вам. Так, сляпыя вочы нам тут прапаноўваюць. Ну, прывязаліся нешта да вачэй. Женя, тебе привет от Кати, Эл и Жака. О, вам таксама пісы прывітанне. Прывітанне вам вялікае. Да, сябры, всем вам, конечно же, Мы ж привет. балявалі на хаце. Дакладна. У гурце толькі Яўген піша тэксты песен, ці нехта яшчэ. А што, вам Яўгена мала? Тэксты? Толькі Євген. І ўсё? Ты не далучаешься, Вася? Не. Не Я йому не хочеш? перешкоджаю. У нас мала не часу. Нехай пише. Добрые тексты. Мне подобается. Ёсць сур'ёзнае пытанне. Вельмі сур'ёзнае. Вы готовы? Готовы. Часто ўзнікаюць спрэчкі, ці мусяць творчыя людзі выказвацца пра палітычныя рэчы, ці мусяць заставацца максімальна ў творчасці і нейтральнымі. Якая ваша пазіцыя на гэты конт? А можна паўторыць пытанне? Да, Не, конечно. мне зрозуміло. Творчыя людзі павінны выказвацца пра палітычныя рэчы, ці сядзець і маўчаць і быць нейтральнымі. Ведаеце што, пан Ціпаненко, апанент, хто задаў гэткае пытанне, мне здаецца, я ўпэўнены, перакананы, што ва ўсім цывілізаваным заходнім свеце, асабліва ў ЗША, у Злучаных Штатах Амерыцы, там усё гэта адбываецца гуманна, дэмакратычна, глобальна. То бок там могуць выйсці на плошчу і адыграць цэлы вялікі канцэрт з вядомымі музыкамі. І там усё гэта і там ніхто вас не в аўтазах не пасодзіць. І там гэта ўсё не ганебна. І там просто дэмакратыя, кожны капіталізм, кожны выказвае сваю думку, правильно, і кожны выказвае сваю альтэрнатыўную думку на свой бок, на сваё гледзішча. І толькі ў краінах трэцяга свету, кшталту нашай, на жаль, гэта адбываецца ўсё праз ганебнае, праз закон, праз рызыку, праз тое, што цябе пасодзяць, праз тое, што ты цураешься таго, што ты пазбавішся сваёй пасады, свайго навучальнага месца ў інстытуце. Таму людзі баяцца і такі, даруйце, менталітэт такі ўжо склаўся. Пытанне было іншае. Але ты на яго казаў. Вася, ты можаш па-свойму адказаць Я ж на гэта пачаў з пытанне. музыкаў, яны выказваюцца там. Павінны ці выказвацца музыкі? Я больш грунтоўна адказаў. Не павінны. Яны могуць не выказвацца. Музыкі, па-першае, нікому нічога не павінны. Але так не бывае. Заўсёды, які б музыка не казаў, што ён апалітычны, я яму ніколі не паверу. Таму што палітыка заўсёды кранаюцца музыкі. Заўсёды. Але ж Мне гэта не здаецца, мусіць становіцца крыніцай натхнення. Але я не за левых, не за правых. У мяне больш анархічныя погляды на гэта ўсё. Праўда, Таму дзесьці я outside. нікому не веру. Праўда, дзесьці аутсайд. Насамрэч, мы, можа, неяк мутна, размыта адказалі на дадзенае пытанне, але яно, пытанне самое нібыта было ўзята дзесьці з шаблоны нейкага з інтэрнэту. Самрэч, не крыўдуйце. Просто для гэтага пытання можна адвесці цэлую рубрыку, цэлы цыкл перадачаў, і проста ніхто не зыдзецца ў адной кропцы на адзінай думцы.
Ну, калі сур'ёзна. Ты ж сам папярэдзіў, што пытанне сур'ёзнае. Да, ну я А сур'ёзнае пытанне патрабуе цэлага жыцця. сур'ёзных адказаў і доўгіх. Сур'ёзных адказаў, цэлых дыскусій сур'ёзных. Тады давайте не сур'ёзнае пытанне. Які выступ за мяжой запомніўся найбольш? Распавядзіце якую-небудзь такую Украіна, хорошую гісторыю. соседний мир, так назывался, Украина, Крым. Тады был з нами Василий Ярмоленко. Это был 11-й год, мы выиграли со 100 з гакам гуртоў, ансамбляў, выиграли першае месца, што з нами нічога ніколі не адбывалася і па-ранейшаму не адбываецца. Мы поехали насамрэч у Крым і адыгралі там на вялікай сцэне. У першы дзень, конечно, першымі, але ўсё адно было класна. І там, ну, просто море. Ну, я ўжо 100 разоў у інтэрв'ю распавядаў гэту гісторыю. Давай што-небудзь з гэтай паездкі, што ты не распавядаў. Ну, з Васілём, з тагачасным гітарыстам Ярмоленко, мы на 4-й дзень, хаця фестываль доўжыўся 3, я падкрэсліваю, на 4-й дзень Я так зранку разумею, што вы выступалі на 4-й дзень. Не, мы балявалі. Мы сядзелі на беразе зранку на 4-й дзень і ели кавун лыжкамі. І дзяўчаты ў шапіках, потым у намётах нас частавалі там каго што засталося. А потым мы паехалі ў Феадосію, а потым аўтаспынам да Беларушчыны. Клас. Без воднай грывны. Вось гэта было круто, вось гэта была вандроўка. Такое пытанне. Ці не прыйшоў яшчэ час заспяваць што-небудзь з новага альбома? Не. Літаральна праз адну. Ну, тады давайте набліжацца. Праз адзін звіг мазгоў. Набліжацца да гэтага. Давайте. А пакуль Наступны што трек? такая крышачку восеньская тэма. Лужинай небе стюжамі, вымярэннямі, выяўленнямі. Я з тобой до конца, до сухого дна, нового видна, до апошняй краплі. Привітання, братка, ім бывай. Мама, все в порядку, все нормально, мама. Мне недавно снился дивный край. Там all inclusive, там все за так. Нас нема, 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 там нас нема. Лужинай в небе стюжами, вымярэннямі, выяўленнямі. Я с тобой до конца, до сухого дна, нового видна, до апошняй краплі. Перачакаем разом дождь и град, в подъезде невядомым, але таким знайомым. А буду быццам свежий виноград, соленый и натхнёный, соленый и натхнёный. Только нас нема, нас нема, нас нема, там нас нема, нас нема, нас нема, нас нема, там нас нема.
Піша нам Міра, каже, што будзе слэміцца, але толькі дома пакуль што. О, Под вашим клас, Дякую. Міра, дякую вялікі за падтрымку. Пагатоў, віншуем цябе з наваселлем. Міра, віншуем з наваселлем. Ці плануеце вы якія-небудзь фіты, ці можа хацелі б з кім-небудзь фітануць, як гэта зараз модна казаць? Не, такой думкі не ўзнікала. Нам хаця б самімі сабой разабрацца. Вы былі на ўсіх топавых фэстах краіны. Літбір, Рок за баброў, Наш дзень. А здаецца, не былі на басах. Чаму? Я падкрэсліваю, што Літбір гэта была толькі малая сцэна. А мо не так То усё бок вялікая топава. яшчэ наперадзе, правильно? А можа ўжо і ззаду, дзесьці ў мроях. Чаму на басу яшчэ не будем? Так. Ой, гэта Не такое атрымалася. цяжкое пытанне, я не ведаю насамрэч. Просто не бра, вы не паверыце, просто не бралі, просто не прыйшліся да двару, як кажуць. А можа, назва пакрыўдзіла каго з палюшукоў. О, нарэшце, дарэчы, прылетаюць лайкі мне. Уладзь, ты файны вядоўца, лайк ведущему. Дзякуй вялікі Алеся і дзякуй вялікі Міра. Ну ты файны вядоўца, што тут і казаць. Ой, дзякуй. Табе нават пазайздросціць. Гэты як яго, ну, лысы раней вёў окна перадачу. Нагіф? Зміцер Нагіев. Зміцерок, ага. Так. Молодцы, ребята. Привет от Амели и Нинель. О, прывітанне маім дзяўчынкам. О, я Да так твоей само... малышки? Гэта мае. Я люблю І прывітанне маёй жонцы Насці. Васіля дачок. Яўген, якія плагіны кідаеш на голас пры запісу? Ці ўсё чысцяком? А я не разбіраюся, гэта робіць наш гукарэжысёр Юрась Купрэвіч. Хаця Це я не пытанне думаю, для што Юрася. ён там ната, ну, стракатыя нейкія плагіны акурат скарыстоўвае. Просто мы аддана працуем на студыі, чаго раней, ну, там на першых альбомах я не рабіў. Такое пытанне сур'ёзнае вельмі. Вы падрыхтаваны? Зноўку сур'ёзна. Конечно. Чый род на вокладцы першага альбома і што з ёй стала? Гэта не сакрэт, яна мадэль, але не прафесійная, толькі моя мадэль тагачасная, Анжела Абдулаева, Анжеліка Ваніла Гранж, бэйбі. Дзетка, калі ты нас праглядаеш зараз, там дзе-небудзь за мяжою, яна заўжды вандруе па розных курортах, але цяпер са склаўшыся сітуацыяй COVID-19 яна не можа прыехаць на радзіму. Анжела, Прывітанне табе. Піс ёй. Якія гурты паўплывалі на вашу творчасць? Самыя розныя, вось просто натуральна самыя розныя. Я нават не ведаю, якім чынам і квартэтам сутыкнуліся ў адзінай кропцы, таму што Васілю там даспадобы блюз, Pink Floyd, там Стив Рай Вов і гэтак далей, там бубнач слухае просто абсалютна розную музыку, басіст, я прамаўчу. Чаму? Басіст, дарэчы, пісаў, Саня Ільін. Калі было пытанне пра тое, дзе чакаюць гурт «Мутнае вока», Саня напісаў, што на лавачцы Белецкага 46. Малайчына, Саня. Саня, прывітанне так само. Піс, Саня, кат. Так, чакаюць тут малінаўскі блюз. Гэта толькі на кухні. Толькі на кухні. Клас. Ну што, мы, дарэчы, падышлі да таго моманту, калі можна будзе зараз пачуць трэк, які прагучыць на будучым альбоме гурта «Мутнае вока», які вы можаце сёння падтрымаць па спасылачцы ў апісанні. А, дарэчы, першая лайв-версія ў электрычнасці ёсць на нашым канале, якую таксама можна паглядзець. Гэтага трэка, правильно? Правильно. Дакладна. Трэк «Лёд»? Так. Давайте, паслухаем. Я ненавиджу себе, але раю тебе. Самотний бар, кубики айс, завис, твой девайс. А по зиме лютый лед по
под ногами, а мы на дне, небы мухи у стакане. Не тупи на рандеву, растопи, дай огню. Бачиш, як плавиться циферблат, ніби час супроть нас. Усе зміниться, усе буде, треба тільки вийти в люди. Ти шептала мне на вухо, подманула, сука, что по зиме лютый лед под ногами, что мы на дне, небо мухи у стакане, а на руце номер твой не стираю. Ляду нема ни конца, а ни краю. Лед по зиме без конца и без краю, а на руце номер твой не стираю. Ляду нема, ляду нема, ляду нема, ляду нема, ляду нема, ляду нема, ляду нема. Клас. Няхай насамрэч Сябры. паміж намі лёду і не будзе. Вось тыя, хто зараз як мінімум 300 чалавек, вы першымі пачулі акустычную версію гэтага трэка «Лёд». Yes, I am. Ніхто ж не чуў дагэтуль. Клас. Мы так сам. І вы таксама сёння першы раз рэпетавалі, так? Ну, да, Мы нават ладно. не рыхтавалі. На саундчекі мы падрыхтавалі да вас. Запытваюць, колькі фураў, даляраў трэба завесці, каб Яўген зачытаў рэп. Гэта тое ж самае пытанне, а ці аддаш ты сваю жанчыну мільянеру за $1 мільён, каб яны заняліся сексам? Аддаш? Я дакладна адкажу. Адмоўлю, адкажу не, адмоўлю. Не, ну гэта не прынцыпова, ну што гэта за пытанне? Ну, слухайце, мы любім хіп-хап, ну, толькі класны, ну, насамрэч, а не гэты расійскія памы. Нейрошансон. Сильно, очень сильно Нейрошанс. пишут нам. Как выходит не исписываться и сохранять стимул к творчеству? Экспериментаваць, усё лёгка і натуральна. Экспериментаваць. Камусьці нашы песні могуць падацца аднастайнымі, там, просто абсалютна аднолькавымі, але ж, ну, свядомы чалавек ведае, які гэта цяжкі лёс, якім цягам часу эксперыментаў і рознымі жыццёвымі плынямі ўсё гэта ажыццяўлялася і працягвае здзейсняцца. Так, тут пишуць, што ў вашых трэках ніколі няма мацюкоў. Гэта першапачаткова не хочацца ў тэкст іх уключаць, ці нейкі прынцып? Зробім. Будзе. Зробіце. Наступны альбом і будзе. Дзякую, цяпер будзе. Просто ў беларускай мове прынцыпова не існуе мацюкоў. Але адзін будзе. Апроч там... Не, ну есть же наши, вот там, вот это «Шкиндёхай», «Не выдыгайся», Ну, «Иди траста, ругай». шелест, похва, Вот это траста, ж всё ёсць. Але гэта... Ну, Не падыходзіць па стылю. гэта да. ганебныя выразы, гэта не прызвычайныя расійскія мацюкі. Яўген, ці распіваешься ты перад выступамі? Распяваешься. Калі настрой ёсць і калі дазваляе сітуацыю, калі фестываль класны, калі ніхто там не замінае, там, калі ёсць асобны пакой, там, дзе ні бармены, ні афіцыянкі не бразгуюць там шклянкамі, можна, конечно.
Ага. Так, у нас тут, дарэчы, ой, нейкі стол замоваў адкрыўся. Не, ну ён пакуль яшчэ не адкрываўся. Дык нам ужо скончваць час. Да мы можам... Не, ну калі вы жадаеце. Ну, мы жадаем. Калі вы ўжо... Мы заўжды ўсё жадаем. Жадаеце? Дома сядзець да надакучыла, конечно, жадаем. Ну, мы яшчэ это паспяваем, я думаю, што... Сябры, я нагадваю, з кожнага, хто нас зараз глядзіць, паставце падабаечку, падпішыцеся, калі ласка, на наш канал, каб не прапускаць наступныя канцэрты, сачыце за беларускай музыкай. У нас шмат класных маладых і немаладых гуртоў, якія мы пастараемся вам паказаць. Далучайцеся, падтрымлівайце гурт «Мутнае вока», падтрымайце наш праект, гэта можна зрабіць па спасылачцы, у апісанні пад гэтым відэа. Будьце разам з намі і пейце аліварскі квас. І слухайце наступны трэк гурта «Мутнае вока». Час от часу отчуваю гуки дзіўныя, як цябе я зноў губляю, як цяпер мне сорамна. Небасхіл, светакраі, тут ці там сам выбірай. Няма сіл, усе бывай. Мы прачнемся побач разом, адразу і усім. Так трывала твоя фраза у маёй галаве. Небасхіл, светакраі, тут ці там сам выбірай. Няма сіл, усе Небо так далеко, и земли уже не так мало. Так я з тих особаў, якая некалі кахала. Небо так высоко, а земли уже мало. Так я з тих особаў, якая некалі у глюках своих разом с тобой. Я небосхил огрануся рукой. Мне боли не боя, зная боли не чую, бо мой небосхил нас Клас. Дзякуй, хлопцы. Ну што, закідаць вас яшчэ пытаннямі? Конечно, давайте, гэта лепш, чым
песни. Актыўнасць, канешне, сёння моцная ў нашым чаціку. Серьезно. Гэта вельмі добра. Мы вельмі ему Мы рады чуваць. Подписота поважаная. Дякую вам. Подписывайтеся у наш Инстаграм, ці ўсё гэта аб'явіць. Да, дарэчы, абавязкова трэба падпісацца на суполку «Мутнае вока» у сацыяльнай сетцы ВКонтакте, правильно? І, канешне ж, у Інстаграме. Не забудьце, яны таксама, спасылачкі ёсць у апісанні пад гэтым відэа, але я таксама не разумею, чаму нас глядзяць людзі і не ставіць нам падабаешкі пад гэтым відэа. Вот, ну што не так? Ну, я, калі гляджу контент і ролики, я таксама не заўжды ставлю падабайкі. Я толькі ставлю падабайкі пад любімымі фільмамі, каб мне потым спасылкі нейкія прыходзілі. Але, сябры, я прапаную зламаць сістэму. Давайте нарэшце вот націснем. Блин, вот я разумею, што гэта складана. Взять вот этот свой палец і тыкнуць. І запхнуць яго куды-небудзь, не туды, куды звычайна. Гэта ж быў не апошні трек? Ну, мы спадзяваліся, што гэта былі не апошнія пытанні. Калі б трэба было набіць татуіроўку, прысвечаную гурту «Мутнае вока», што было б намалявана? Перагорнуты крыж. У воку. Там, замест зрэнкі. Бутэлька Старкі. Ну, што ты такі жудасны? Вася, што ты думаеш? Ты што, ужываеш гэта? Не, я не ўжываю. Я ведаю, хто ўжывае. Ты мяне паблытаў з тагачасным, калі мне было 3 гады таму. Канешне. Адразу відавочна, хто са мной не раздзяляе застолле. Я заўсёды са сваёй сям'ёй раздзяляю застолле. Peace and love, empathy. Табе карону даць ці медаль? Не. Батя. Дарэчы, хлопцы, а у вас ёсць татуіроўкі? Не. Вось такая дзіўная акалічнасць, аніводнага з чацвярох няма аніводнай татуіроўкі. Быў пірсінг, былі праколаты. Там Васіль у тебя ёсць? Па-ранейшаму ёсць. Ну, ось завушніца ёсць. А як так атрымалася? Чаму без татуіровак? А што, мусіць люблю. атрымацца? Просто па некаторым веравызнанням з татуіроўкамі на целе цябе не дапушчаюць ані ў рай, ані ў пекла. Таму трэба захоўваць сваё цела ў чысціні. Да не, ну я жартую, канешне, хто заўгодна. Ну, зараз гэта маднява, хто заўгодна можа сабе дазволіць. Можна сабе дазволіць. Мы проста не задаваліся такой мэтай. Мы думалі, як набыць новую гітару ці струны паставіць, ці які-небудзь шмот набыць, там прычоску зрабіць, а вось да татуіровак ногі не даходзілі. Так, ёсць сур'ёзнае пытанне. Зноўку. Чым снедалі сёння? Грэчневая каша. Тварог. Ну, такі-небудзь ЗОЖ. А потым як выйдзем. Не, гэта не ЗОЖ, гэта проста няма чаго есці, няма грошай на ежу. Не, чаму? Не, ёсць? Я забыў. Зоркі. Няма. Ну, блин, ну лепш грошы адкладаць на іншыя рэчышчы. Згодны. Грошай А няма. ежа пачакае. Так. Страўнік у голадзе, галава ў працы. Дарэчы, распавядзіце, вось гэта ўся сітуацыя з коронавірусам, ці паўплывала яна на нейкія зараз, ці паўплывала на вашае жыццё, ці парушыла нейкія планы, якія былі на гэтую вясну, лета? Па-мойму, няма ніякага вірусу. Мне сам бацька па тэлебачанню сказаў, я чуў зранку, што вы тут прыдумалі, няма ніякага вірусу. Каўтаніце 100 грамаў, ідзіце працуйце. Ну, я так і, гэта ж глава дзяржавы сказаў, я так і зрабіў. Пайшоў працаваць, ну, я нават уладкаваўся на працу там тэрмінова. Клас. І гэта дзякуючы прэзідэнту краіны ты уладкаваўся на працу? Ну, сам бацька. Я не магу. Сам бацька сказаў, ну, што, а як я мусіў сябе паводзіць. Вася, ці уладкаваўся ты на працу? Не. Ты звольніўся? Я зачыніўся. Прыкрылі бізнес. Зачыніўся ў сябе? Не, не ў сабе. У мяне быў маленькі бізнес такі. І ўсё. Гейм-овер. Яўген. Ну, не кажы ўжо. Яўген, ты выкарыстоўваеш шмат англійскіх слоў сёння, а ці вольна ты мовіш па-англійску? Калі так, ці вывучыў ты гэтую мову па песням Нірваны? Не, ну як сабак, разумее, адказаць не можа. Ці плануеце выдаць старыя ці новыя альбомы на вінілу?
Ну што гэта за трасца? Нейкая дарагая, несумяшчальная трасца. Няхай гэта робіць Піт Паўляс. Ён жа ж любіць вінілы. Не, мне таксама падабаецца вініл, але мы гэтага рабіць не будзем, таму што Я гэта... Пінк Флойд слухаў на вініле, там, AC/DC. Ну, гэта вельмі Гэта каштуе вельмі шмат, і гэта навошта? Ну, справа, па-першае, навошта, а па-другое, ну, што гэта шмат. У мяне дома стаіць, дарэчы, Гэта для эстэтаў. прайгравальнік. Гэта Я для набываю эстэтаў. сабе плыткі па 5 рублёў на камароўскім рынку. Ну, па 5 уже можна. Па 5 і у нас не атрымаецца табе прадаць. Гэта каб яна сама сябе купіла, гэта я не ведаю, колькі... Просто раней, у прынцыпе, ж записывали просто на кусок пластыку, записывали треки. Я думаю, что можем... Ну, раней гераін быў якасны. Кардыяграму. Не кардыяграм, на што гэта? Бабіна. Не, Што, плеўка? на касцях. Як это? Рэнтген. А, На рэнтгене. І ведаю, Рабілі мы ў тыя плыткі. часіны не да, да, вот, да. Я А, про гэта так і казаў, ладно. в прынцыпе. Ну, лепш ўжо рок Не, вініл гэта файна, але... Не, в Беларусі, напэўна. Не рэнтабельна. Не рэнтабельна зусім. Так, сур'ёзнае пытанне яшчэ адно. Ці файныя бургеры робіць Яўген? Ау, да гэта файны гамбургер. Ну, трэба да яго, напэўна, завітаць у госці на сняданак, як мінімум. Да Яўгена? Больш выдатна ён робіць амлета. Так, чем жывуць участнікі групы вне групы? В прынцыпе, мы пра гэта сёння трошкі размаўлялі. Прынцыпова мы можам гэта высветліць. Прынцыпова мы на гэта адказалі. Прынцыпова што-нішто мы не даказалі. Чым зараз займаюцца іншыя ўдзельнікі Саша і Саша? Я думаю, Вось няхай яны там у каментах, як кажуць. Няхай яны там у каментах. Наша ж уся краіна глядзіць. Мама, прывітанне. Ну, не вся, але большая частка. Так, ну что, а у нас, есть что-нибудь яшчэ? Ну, у нас ёсць для вас Бонус-трек. на развітанне. Паколькі тут уже столькі пытанняў задавалі наконт ангельскай мовы. Вырашылі з вами развітацца на сённяшні. Па-ангельску. Гэта наш experimental онлайн концерт. Мы спадзяемся, што Больш так не рабі, больш так ніколі не кажы. Мне таксама раздражняе гэты эксперыментал там Тады нешта там. наступную мне песню спець з перакладам на мову. Азербайджанскую, калі ласка. Добра, давай. Добра? Налічвай. If you've been hiding from love, if you've been hiding from love, I can understand where they're coming from. I can understand where they're coming from. If it's somewhere tonight, if it's somewhere tonight, I can understand what you're thinking of. I can see the pain that you're fronting off, and I'm only here to bring you free love. Let's make it clear. Now this is free love. No heathen catch, no string attached. Just free love. No heathen catch, no string attached. Just free love. I've been riding like you. I've been riding like you. Now you understand why I'm running scared. Now you understand why I'm running scared. I'm only here to bring you free love. Let's make it clear. Now this is free love. No heathen catch, no string attached. Just free love. No heathen catch, no string attached. Just free love.
You've got to take this moment, then let us slip away. Let go of complicated feelings when there's no price to pay. We've been running from love. We've been running from love. And we're down now, what we're doing here. Now we're down now, what we're doing here. We're only here. Sharing a free love. Let's make it clear. And this is free love. No hidden catch, no string attached. Just free love. No hidden catch, no string attached. Just free love. No hidden catch, no strings attached. Just free love. No hidden catch, no strings attached. Just free. Дякую, хлопцы. Калі ласка. Дякую вам. Я вам скажу, что тут такая штука адбываецца ў чаціку. Десяткі чалавек просяць на біс, яшчэ, шыкоўная песня. Разрываю на біс. Давайте мутныя вочы на біс. Так усё ж таки вызначымся. Што Вызначымся? Васіль нас хопіць яшчэ на одну невялічку. Што будзем рабіць? В прынцыпе, я бы хотел. Я думаю, что... Ну и не только я один. Я же скажу, что тут десятки человек, якія таксама готовыя падтрымаць гэтую ідэю. Сябры, я нагадваю, што вы можете паставіць падабаечку под гэтым відэа. Яшчэ раз падзякаваць гурту «Мутнае вока», падзякаваць праекту «Бяспечны лайф», нашым партнёрам піваварнай кампаніі «Аливария», нашай студыі, нашым сябрам, якія нас прымаюць, гэта Еврорадио.FM. Будьце разам з намі, глядзіце наступныя трансляцыі, абавязкова далучайцеся, падпішыцеся на суполачку ВК і ў інстаграме на «Мутнае вока». Спасылка ёсць у апісанні пад гэтым відэа. І завітайце да нас у госці дамоў, нам вельмі сумна. Зараз толькі онлайн-тусоўкі праз манітор, на жаль. Дык што за песню вы жадаеце? Я? Мутнае Ці вока. Можа, спачатку яшчэ пытанне, а потым песня. Я просто, калі гартаў чацік, я бачу, што, здаецца, і раней, там, на пачатку шмат хто пісаў «разрываю». Наколькі гэта Можна так, магчыма? можна ці так. У любым выпадку дзякую вам за вашу актыўнасць. Кажуць, што, ў прынцыпе, любы трэк толькі працягвайце спяваць. Ну, тады давайте разрываю. Давайте. Ми з тобою за межою, а у їх крили за спинами, все на нервах, тут так треба, а інакш ніяк. І ми забиваем тое, што нараджаем, кудысьці нясемся, але не паспяваем. Все, что я маю, я разрываю. Связи слов и номеры телефону, тое, что ты починаешь по новой. Я разрываю, я разрываю. Поделюся вольным небом, де я пошлю
лішнім чорним хлебом, а внутрі мене закричала, як усё не тривала. Як тільки ми забиваем тое, што нараджаем, кудысьці нясемся, але не паспяваем, і ўсё, што я маю, я разрываю. Сувязі словы, нумары ў тэлефонах, тое, што ты пачынаеш па новай, я разрываю. Я разрываю. Дякую всім асабіста вялікі, усім, хто быў сёння з намі і падтрымліваў. З вами была незалежная групоўка «Мутнае вока». Дзякуй вялікі, хлопцы. Дякую вам. Табе просто Як- па-першае і па самае асабістае. Як вам, дарэчы, вось такая атмасфера, калі няма людзей, няма пляска ў далоні? А ну па трэці трек мы прызвычаліся. Нормально. Мне таксама. Вот я что-то сегодня так Нібыта хорошо на себе кухні ў адчуваю. абмежаванай хеўры. Да, мне падаецца, што ну я і бачу, што ў прынцыпе вы так быццам бы на сваіх месцах усе. А пагатоў, што папярэдні тыдзень я рэпетаваў для кампаніі ў лесе. Клас. Оно і бачно. Леснік. Я леснік у нас. Сябры, дзякуй вам вялікі за тое, што далучыліся да трансляцыі. Гурт «Мутнае вока». Насамрэч, дзякуй вам усім. Усе гарачыя абдымашкі, онлайн-пацалункі, усё гэта для гэтых хлапцоў, я Еўгена і Васіля. Будьце разам з намі, абавязкова падпішыцеся на наш канал, падтрымайце хлопцаў, усе спасылачкі ёсць у апісанні пад гэтым відэа. Дзякуй вялікі нашаму генеральнаму партнёру нашых трансляцый, гэта кампанія «Аліварыя», якая заклікае не сумаваць і падтрымліваць адзін аднаго падчас вось гэтых усіх такіх вот складаных часоў. Выпейце куфель піва ці аліварскага кваса у кампаніі сяброў. У кампаніі разам у кампаніі саміх З сабой, люстэркай. З люстэркам. але падчас онлайн-канцэртаў. Дзякуй вялікі за тое, што глядзіце нас, здымайце, каментуйце, адзначайце, ўсё гэта рабіце. Дзякуй вам вялікі. Thank you.